Паважанае спадарства, шаноўныя суседзі, віцябляне, суайчыннікі і госці славутага Віцебска. Шчыра вітаю вас ад імя ўсёй вялікай каманды стваральнікаў гарадскога сацыяльна-культурнага праекта «Веліч роднай мовы». Сёлета наш арт-праект аб'яднае ўсе абласныя гарады Беларусі, і ў кожным з іх ужо з'яўляюцца арт-аб'екты і інсталяцыі мова, якія сімвалізуюць наш агульны скарб, найбуйнейшую нашу каштоўнасць – родную беларускую мову. Адпаведны арт-аб'ект ужо ўсталяваны ў Віцебску. Ён быў спецыяльна распрацаваным з улікам каларыстычных уяўленняў знакамітых на ўвесь свет мастакоў творчага аб'яднання «Ванавіс», а таксама з улікам колеравых адметнасцяў рэгіёна Паазер'я. Шаноўныя сябры, прымайце самыя шчырыя віншаванні з нагоды святкавання роднага горада Віцебска. Спадзяемся, што наш арт-аб'ект «Мова» стане для вас прыемным і карысным падарункам. Ведайце, карыстайцеся, шануйце, развівайце родную мову. Будьце яе сапраўднымі носьбітамі. Дужага роду, а ніякіх хваробаў, дабрабыту і лагоды вам на вашай зямлі. А вось эта конструкция называется «Мова». Тут мы размаўляем только по-беларуску. Такая конструкция есть амаль у кожным абласным городе Беларуси. Ну и что скажете вы? А то, что автором этого проекта является мой тата.